Угунздега, Тумше Катене, Турлай мене Межелене, Мазим Перлне, Лайне, Тумше, Гаспиядене Саулите, Тамаун Круди, Тамаун Бьени, Тамаун Берели, Кумерели. У чим справа, Гринкевич? Шановні слухачі літературного інституту города Москви, у будучого класика латышской поезії Яниса Лаєваца у гэтым незабывным 1958 году народился сын! Я запрошаю всіх на себе випити трошечки вина! Не-не-не, вы что? Сын народился, поздно уже. А слухайте, мы лепей завтра отзначим. Схода, Янис? Ай, згода! Все. Пошли худенько. Ой, Косю, мой Косю, Чому ж ти не весел? Чому ж ти, мой Косю, головочку звесил? Андрей, слухай, давай зойдем, я ще трошки накатим. Янис, ты зараз не про бутыльку думай, ты про жонку думай. Иди и напиши ей добрый долгий лист, ты про все напиши, як мы с тобой апельсины по проспекте сеяли. Янис, про наш ремарш на коридоре так само не забудь. А я до тебя потом зайду. Тогда и похамоним. Ай, ну добре, твоя правда, Янис. Андрей, дык а ты что будешь робить? А я до Морей крат зайду. Запомни, не был полонку юкнул, не сказал, куда не покоиться будет. Андрей. Андрей, ты мне сябра. Ты на правах сябра, слухай. Караці, яна не та, якая тебе потрібна. Ну зрозумій ти, жанчина, яна ж повинна радость давати, запал нейкий, або боль такий, здається, лег би і помер, а гэта що? Ну шэрае болото звичайного. І горш за ўсё ты сам гэта разумееш. Вершы бяскрылыя пачаў пісаць. Ты кинь ты яе, кинь і пакахай ужо каго-небудзь. Я не стою страшно, что мне все одно с кем быть. Ведаю, что гнусно, вот такое звыклое холодное сяброўство. Давай початься. Давай. Давай, выпьем. Легче будет. Давай. Давай. Ой, Андрей, які тепер щасливі. Мне так само щастя з тобою дружить, тише. О, слухай, ёсть, є ж сир. Ну, правда, вчорашній подсох, але добрий. Хай лепей пузо тресне, чим добру А, пропадать. твоя правда. Ты мне сегодня душу разворушил, Янис. Давай еще початься. Давай вип'ємо, легче буде. Это было 10 годов тому. Я Алена звали.
Перад самым вяселлем вярталіся з Мінску ад яе бацькоў. Зусім яшчэ хлапчаню перавысіў хуткасць пры выездзе на галоўную магістраль. Сабака суча. У ягоных газ мы ўрэзаліся, а ў Алёны толькі невялічкая ранка была. Вось успомню старую гісторыю, не магу да мары ісці брыдка. Ведаю, што скандал чакае. За ўсе грахі адна палянтра ў чынарыцы. Ну, легкое на успомин. Вайвац. Ты, я бачу, не спяшаешься до мяне. Справа. Зайздрошчу твоему умению за справами забывать тую, кого кахаешь. Я заходзіў, ты спала. Няўжо табе ўпершыню заходит до мяне, калі я сплю? На то у тебя есть ключ. Место на ложку хочешь? Маша, мне не падабаецца, як ты гаворыш. Я ніколі не казаў, што кахаю. Нам проста добра адно з адным. Мы проста сябры. Аднак, ці можа я нешта забыла? Ці можа гэта нехта другі умаляў мяне стаць мяне? Я мужонка, і, Господи, у мяне не ўрос сэрца ад кахання, а ты. Я працаваў, Маш. Ну нельга заўсёды быць разам. Ну я працаваў. А ты хоць ведаеш, што я рабіла гэтымі ночамі? Ну ты разумніца ў мяне, я табе веру. О, мой даверлівый друг, а я вось не такая даверлівая. У тваім пакоі было цёмна. Ну то пэўна, я быў вайвацца. Нягоднік твой баняцца, збівае цябе з панталон. Варуш, Яніса, калі хочаш быць мне сябрам. Варуш. Ты сустракаўся з нейкай жанчынай? Маша, ты не горш за мяне ведаеш, што я не свіння. Я ніколі не казаў, што кахаю. Нічога такога няма і не будзе, Маша. Просто вельмі баюся, што цябе ў мяне адбяруць. Як мне ўсё гэта абрыдла. Яшчэ некалькі такіх сцэн я сапраўды завяду сабе каго-небудзь, каб недарэмна падазравала. Добра, тады я зраблю тое ж самае. Янис, Янис, ну за что? За что, Янис? Потому что истеричка, выдра. Я ж памятаю, як я на тебе ставился першие 2 месяца. Просто анёльчик с блакитными крыльцами. В таких выпадках наши продки напивались до божьей плеши. Нельга! Нельга напиваться, Андрей. Слухай, ты лепей сходи на лекции по мастацтвазнаўству. Вядзе іх Ірына Сергеевна Горова. Вось гэта чалавек, вось гэта жанчына. А ты на лекции не ходишь. Ты все збираюся. Так а что мне там слухать? Про уздзеянне русского флоту на рост грибов. Ты свинья. Добро, схожу. Сходи. Так и что там, Ирина Сергеевна? Добрый наставник? Конечно. Многім мастакам. Толькі ў іх гэта быў проста безвыходны боль, а ў Рэмбрандта туга па еднасці чалавечай. Туга па тым, як цяжка, мудра і нястерпна жыць кожнаму на зямлі. Саскія штурхнула Рэмбрандта на той шлях, па якім ён пайшоў пасля яе смерці. Да гэтага пералому яго любілі ўсе. Ён ледзь спраўляўся з заказамі. У яго было 30 вучняў. Але толькі ў апошнія гады жыцця з ёю, і асабліва пасля яе смерці, ён зразумеў, што бюргеры хочуць толькі золата і мармуровых калон. Хочуць карцін, якія прыемна казычуць нервы. А перад ім іншы шлях – выяўленне ўнутранага жыцця чалавека. І на гэтым шляху ён адзін. Ну сядайце вы нарэшце. Выбачайце. Спыніцца на гэтым шляху ён не мог. І з гэтага часу карцінам яго было суджана заставацца з ім да смерці.
І гэта пасля славы. І першай з гэтых карцін стаў начны дозор. Ні сучаснікі, ні мы не здолелі зразумець, што малюе на ёй мастак. Гэта трывожнае пачуццё чагосьці, што вось-вось можа адбыцца. І людзі ідуць змагацца з гэтым чымсьці. У імгле і цемры. Яшчэ поўныя сілы, а праз гадзіну, магчыма, аддадзеныя невядомаму. У яго няма вучняў. Яго імя абліваюць брудам. Ён не патрэбен сябрам. Паміраюць усе, каго ён любіць, і ўрэшце памірае ён сам. Пакінуўшы няскончаным вяртанне блуднага сына. Ён пераможаны, але ён перамог. Таму што нават у апошняй сваёй карціне давёў, што мастацтва можа быць такім жа складаным, як і жыццё. Блудны сын прайшоў усе стадыі прыніжэння. Ён нават не можа прыпасці да рук бацькі, бо развучыўся любіць. І у сыне, галаву якога з'ядае парша, мы часам угадваем сябе. Калі нам цяжка і патрэбна рука, што можа апусціцца нам на галаву. Нам неабходна гэта. Дзякуй за ўвагу, лекцыя скончана. Да побачення. Да побачення. Побачення? Марис. Баранов сказав. Я не Куди-небудь сходив. О, дякую. От я. Дякую вам, Ірина Сергіївна. Вам спадабалася? Я вельмі рада гэтаму, вельмі. Спадабалася гэта не тое слово. Ведаеце, часам прыходзіць хвіліна, калі табе здаецца, што ты нічога больш не можаш. Што хоць пяро з'еш, атрымаецца лухта, і гэта сапраўды пасля вялікіх страт. Так не шкадуйце аб гэтым. Старое не вяртаецца, і пэўна, вы сапраўды на парозе чагосьці новага. Я разумею, што часам гэта цягнецца доўга і надта балюча, а у сапраўдных мастакоў праз абавязковую страту чагосьці вельмі дарагога. Такое было са мной. Ведаю, я чытала вашыя вершы, але я лічу, што пакуль што вы не знайшлі сябе, а значыць, усё яшчэ прыйдзе. Я адшукаю гэтую дарогу і, магчыма, дзякуючы вашаму Рэмбрандту. Гэта ўжо занадта. Вы з тых, хто знаходзіць дарогу самі. Яшчэ раз дзякуй. Вы добры чалавек, вас радасна слухаць. А што ж вы на лекцыі не ходзіце? Цяпер буду. Абавязкова буду. Ну, глядзіце. Дзякуй вам, Ірина Сергіївна. Да побачення. Да бачення. Прабач мяне, я... Вядома, ні з кім ты не быў, просто я... Дурное раўніве дзяўчу. Ну все, кинь, это... Все будет добро, кинь зловаться. Все, ходим. Слухай, толькі зараз Галіна Івановна аб'явіла, што праз некалькі дзён нас вязуць маляваных угоднікаў глядзець. Куды? Ну, па розных там Уладзімірах ды Суздаль. А хто павязе? Ну, Галіна Івановна кажуць, быццам Горава. Ну і добра. Ну, вось і добра, хочу толькі паспець дадому з'ездзіць. Маці давно не бачыў. Ходім. Мам, а ты ведаеш такое прозвішча Горава? А чаму ты так думаеш, што я ведаю? Здаецца, чуў ад цябе нешта такое, можа, ў дзяцінстве. Што гэта табе ў галаву ўлезла? Ведаеш, у нас у інстытуце ў Маскве
Одна Горова лекции читаю. Ірина Горова. Горова? Магчыма? Добра. Бадай, што і праўда, хопіць абыходзіцца намёкамі. Раней я просто пабойвалася распавядаць табе пра гэта падрабязна. Ты ў мяне і без гэтага марыш пра паветраныя замкі. Зусім выцвіў дагератып. Глядзі. Каліновскі. Ну так, а побач з ім твой прадзед. Шкада, аблічча цяжка разгледзець. Сапраўды шкада, вось добра, што мініяцюры не псуюцца, у медальёне ім гэта не пагражае. Паглядзі, твой прадзед і твая прабабка. Бог мой, мам, якая жанчына. Паслухай, ты падобна на яе трошки, а я чамусьці не. Ты больш на прадзеда падобны. Дык вось, твой прадзед. За ўдзел у паўстанні 1863 года ён быў прыгавораны да расстрэлу. Знаходзіўся ён у крэпасці на беразе Дняпра каля вёскі Сухадол. На 50 вёрстам быў толькі адзін паром вярстой вышэй ад крэпасці, і ахоўвала яго рота салдат пад началам капітана Пора Леановича. Відаць, капітану не вельмі давяралі, таму у дапамогу яму і на адпачынак прыслалі таксама капітана Юрыя Горава, карэннага русака са старой маскоўскай фаміліі. Твая прабабка. Яна дабілася ў Мурав'ёвы замены страты на вечную катаргу. Вось гэта самае галоўнае. Трымай. Гэта успаміны прабабкі пра паўстанне і Сібір. Там шмат звестак аб людзях, аб паўстанні, і зусім не так, як у кнігах, а шчыра. Мам, гэта жахліва тое, што з імі здарылася. Што ж, яны ведалі, на што ідуць. Я іх вельмі люблю за гэта. Ох, Андрейка, я вельмі баюся за цябе. Занадта ты іхні і зусім не стрыманы. Знойдзеш нешта, яму можна было б аддаць частку сваёй душы, а ты аддасі ўсяго сябе да канца. Усё роўна, што гэта будзе справа, вершы, жанчына. Мам, Алёна была калісьці. Была. Але ты тады быў амаль хлопчыкам, а зараз ты мужчына. І гэта значна больш складана, сынок. Мам, у мяне былі іншыя. Былі. Я ведаю, але ты нікога не кахаў. І зараз, калі гэта выбухне, будзе вялікі пажар. Я малюся, каб гэта была жанчына, вартая твайго кахання. Ты ведаеш, часам я думаю, а добра было б, каб ты знайшоў сабе жанчыну друга, якая паважала тваю памяць пра гэтую бедную дзяўчыну. І спакойна пражыў сваё жыццё. А потым я разумею, што лёс мне даў такое няшчасце, як сына паэта. І я разумею, што гэта мае марныя думкі. Мам. Все будзе добра. Паслухай, а можа быць наша Горава нашчадкам таго чалавека на пароме? Наўрад ці. Ну, цёзак па прозвішчу шмат. Да таго ж, калі яна не можа ведаць пра гэта. Чаму? Магчыма, мімалётная сустрэча на пароме. Магчыма, нават цень кахання. Магчыма. Пра гэта не расказваюць дзецям. Мы запомнілі таму, што гэта для нас было як выбух, які разбурыў усё наша жыццё. Не, Андрейка. Не, сынок. Не памятаю. Шкада. Андрей, ты абавязкова прачытай успаміны пра бабкі. Асабліва прыгледзься да гісторыі пра парому вераб'інную ноч. Сапраўдны трагізм.
На той бераг, калі ласка. Я вельмі спяшаюся, за ўсю дарогу я толькі тут затрымалася. Сядайте пить и чай. Иван фурману шклянку горелки и кони вытерти. Дякую вам на добром слове, але я не могу. Подпорядковайтесь, пани. На той бераг, калі ласка. Я вельмі спяшаюся на той бераг, калі ласка. Сядайте пить и чай. Иван фурману шклянку горелки и кони вытерти. Дякую вам на добром слове, але я не могу. Подпорядковайтесь, коли ласка. Дык у чым справа, пані? На той бераг я вельмі спяшаюся. За ўсю дарогу я толькі тут затрымалася. Давядзецца чакаць да раніцы. Чаму? Ёсць загад генерала Фікельмонта уначы абараняць паромы, не падпушчаць чужых людзей, тым больш цывільных. Пераначуйце тут, пакой мы аддаму вам. Мне нельга. Вельмі шкадую, пані, загад Фікельмонта. Ваенны час, пані, інсургенту. Я не інсургент. Я толькі жанчына, маці. Захварэла дзіця. Не, я спяшаюся да мужа. Вельмі шкадую, дапамагчы не магу. Палявы суд непрыемная штука і ёсць загад генерала Фікельмонта. У мяне таксама загад. Загад графа Муравьёва. Прачытайце. Ого. Дык вы жонка Усяслава Грынкевіча? Таго? Вы ж бачыце, што я вязу памілаванне. Будьце літасцівы. Замянілі пажыццёвай катаргай, гэта такое шчасце. Мужу варта было б думаць раней. І замест саламянай падушкі ён абдымаў бы зараз адну з самых прыгожых жанчын, якіх мне даводзілася бачыць. Я ўсё разумею, але зразумейце, і вы, ён будзе жывы. Не толькі на той бок праз гадзіну я там, і ён жывы. І яшчэ адна прычына, пані. Вераб'іная ноч. Рака ўсхадзілася, можна патапіць паромы вас і людзей. Зразумейце, яго кожную хвіліну могуць забіць. Пані, паром немінуча знясе, пачакайце да раніцы. Але ён чакае. Ён чакаў 2 месяцы. І некалькі лішніх гадзін нічога не зменяць. Для асуджанага кожная гадзіна чакання гэта лішняе маральнае пакуты. Вы можаце загінуць на пераправе. Я не баюся. Да за вас я таксама не баюся. Але я адказны за жыццё салдату, іх таксама жонкі. Я могу поехать с ёю. Вы адзін не здолееце. Не звяртайце ўвагі, пані. Гэта пару сведчыць аб добрым сэрцы, але ў капітана Горава паранена рука ў бітве з інсургентамі. І, дарэчы, у гэтай бітве ён выявіў сябе героем. Так, але можна спытаць у солдат, хто захоча. Салдацкая самадзейнасць? Не, адказ мой. Мне здаюцца падазроўнымі ваши паводзіны. Капітан Гораў, я забараняю вам. Вы пакуль што падначалены. Я поплыву, я добра Я плаваю. не дазволю вам, пані. Вы забыліся, што я мужчына, і волі лёсу я адказны за жыццё дамы, за ваше жыццё. Вы мужчына. Ды сапраўдны мужчына сам поплыў бы са мной, калі не хоча рызыкаваць салдатамі і паромам. Вы просто баязлівец. Пані, я 10 разоў стаяў на бар'еры пад кулямі, я тройчы паранены на вайне. Майце літасць, пан капітан. Боже, хоць галаву аб вас Не раю, ідзіце ў пакой. Ну няўжо у вас не было кахання? Хоць маленечкіх успамінаў. Пані, ўсё гэта дарэмна. Што вы варты? Фрунт забіў вашу душу. Вы нават не разумееце, што ён не за сябе, ён за народ, за вас, за гэтых бедных людзей. Ён не дзеля грошай, не дзеля ўлады, ён каб народ быў вольны. Гэта ж ваш народ, пан капітан. Воля патрэбна ўсім двухногім, а нам, беларусам, рускім, палякам, больш за ўсіх. Бо мы штодня, мы паміраем без яе ў пакоі. Пані! Я адправлю вас не на другі бераг, а заказе ў Магілёў, калі пачую яшчэ хоць слова ў гэтым стылі. Ідзіце ў пакой. Нізкі чалавек. Яновіч, гэта брыдка. Капітан Гораў. Гэта, здаецца, вас прыставілі наглядаць за мной, не мяне за вамі. Мне здаецца, яны зрабілі дрэнны выбар. Пані, збірайцеся.
Только тихенько, нехай думают, что вы спите. Дякую вам. Дякую вам за ваше добре серце. Не треба, збирайтесь. Збирайтесь. Баранаус газ! Злазьте оттуль! Не-а! Ну хто ви такі нарешті? Снежный человек! Я однойчы выказал меркование, что снежный человек — это здичелый вязковый наставник. Только чамусьці гэтым ніхто не захапіўся. Злазь Люди! Полина Ивановна! Поможите мне кто-нибудь, а то тут сходы дуже строгие. Галина Ивановна, спокойно падайте на меня. Что вы? Я не могу быть такой легковажной. Галина Ивановна, неужели вам не хочется упасть в обдойме латышской поэзии? Глядите, Ірина Сергеевна, крумкач, старажитний який. А як ви думаєте, про що ён зараз думає? Я думаю, что у яго сегодня день народжения, и ему минуло 400 год. Ну, что вы так? Дык ён же от загибели. А вы живая, вы такая живая. Ірина Сергіївна, пробачте, будь ласка, скажіть, слухайте, а чому на стародавніх іконах твари у святих ніякі не русські, не славянські? Зараз розтлумачу. Обличчя яны... Ходите все сюди. Все сюди давайте. Усе сюди, коли ласка. Так ось. Обличчя здаються чужими тому, що сам етнічний тип славянина змінився за апошнє стагоддя. Ти що там такі нарешті? Снежный человек! Ви поглядіть на нашого Андрея. Очі великі, як на іконах. О, а давайте знімок з ікони. Ходи сюди. Давай, икона, Ходи сюди. Послухайте, а пойдем, я вам зараз такое покажу. Давайте. Правда, Андрей, я не хочу. Вочы у вас сапраўды як на старадаўніх іконах. Гэтым вы вылучаецеся. Доведется, видать, вам поверить, бо вы не первые кажете мне про это. Я читала ваш верш «Смерть на світанні». Гэта яна? Яна. Яна была хороший человек. Вельми. Гэта жахліва. Я калісьці таксама страціла вельмі дарагога мне чалавека. Так нечакана прыйшла смерць. А я яшчэ думаю, што гэта вы не ажэніцеся. Па тыпу вы зусім не падобны на старых кавалераў. И что ж вы мне пораите? Не жаніцеся. Мастак павінен быць незалежным. А калі каханне? Ну, гэта зусім іншая справа. Яно прыходзіць рэдка і, на жаль, не да ўсіх. Что гэта, Ирина Сергеевна? Что гэта? А
і ёсць тое, дзеля чаго варта жыць. Дзіва чалавечага генія. Не, продкі не адышлі. Яны тут, і яны заўжды будуць тут, і калі мы плачам, мы плачам іхнімі слязьмі. Дзякуй вам, Ірына Сергеевна, я сёння як нанова нарадзіўся на свет, і ён такі, ён чысты, ён прамыты, зіхатлівы, дзякуй вам. Дзякуй за гэта, Ірына Сергеевна, дзякуй вам. На што мне, Андруша? Дзякуйце таму невядомаму. Андруша? Андруша! А? Раскажыце пра сваю радзіму. Так а што расказваць? Яна прыгожая, яна лепшая ў свеце. А балоты? Балоты таксама бываюць прыгожымі. Вось паслухайце. Ноч прыйшла да зямлі на спатканне. Захад скончыў агнём палаць. І дубы ў малочным тумане веліканамі ціха стаяць. Кветка тут уначы расцвітае. Водар мяккі пялёсткі льюць. І яе па роднаму краю кветкай матчынай людзі завуць. Я крануў яе ціха рукою, і пялёсткі спеў завялі. І паўсталі вакол чарадою ўсе паданні роднай зямлі. Вунь карона ў рацэ заблішчэла. Хто сплыве, як туман па вадзе. Па дарозе ад месяца белы цар змяіны кудысьці паўзе, дзе не ў лесе бягуць цямнее. І ў чароўнай начной гушчыні прымчаўся кудысь, як завее ян прыгожа на белым кані. Над зямлёю зарніцы мільгаюць. І здаецца, што гэта не гром, а нячыстую раць пабівае. Пакаціла цудоўным мячом. І не вецер раве, нарастае, і ламае калёна дуба, а сілкі дубы смятае, каб на сонца расчысціць шлях. Добра, Андруша, правда? Надзвычай добра жыць, Ірына Сергеевна. Так. Жыць надзвычай добра і напэўна, ніхто гэтага не ведае так, як я. Ведаеце што, а вы прыходзьце як-небудзь да мяне дадому, пакажу карціны і... Добра, я абавязкова прыйду. Дзякуй. Мир табе, Алёна. Даруй мне. Яніс. Яшчэ? Всё, ласка, сдаем работу.
Сдаем, сдаем. Девчонки, сдаем. Все. Все, сдаем. Так. Давайте. Завтра, коли ласка, по 2 копейки приносим. На что? У меня ж хутка день народжения, тому Разумела. отзначим. Мог бы не казать. Ну, кто ведает? Чему вы не сказали моему мужу, что вы Андрей? На что? Я покинула для вас записку, а он не ведал, не передал. Вы ничего не казали про мужа. А кому это цікаво, кроме меня? Добре. Добре, я виновата. Приходьте до меня сегодня полові сьомій. Ирина Сергеевна, послухайте. Андруша, а что это вы себе дозволяете? Я бачила, ви спознилися на лекцію. Яка недобросумленність, сором, і ще раз сором. Вибачайте, Галина Івановна, затримали обставини. Зовсім як мой Віктор. Такий ж самий худорлявий і такий ж розтяпа. Вибачайте, далі Бог не буде. Дайте мне цигарету. Ви покохали її. Яна вартая. А вам, Андруша, не треба. Не рвите ви собі серце. Яна нещасливая. А вам усё ровно не треба, надорветеся. Недавно я доведався, що я є муж. А некалькі хвилин тому я зрозумів, що для мене гэта нічога не означає. Коли я чую, що хоч трошки дорогие, я переступлю праз усё. А може так і треба. Коли ўжо кохать кого, то треба як мотилю у казцы лететь не на газовый ліхтар, а до далекой зорки. А коли не долетишь, тады что? Рано ці поздно яна злітуецца з вечнага імкнення і сама пачне наближацца до мотыля. Только не мне раить, Андруша. Не мне. Я вельми люблю яе. Вельми. Проходьте, сядайте и мовчите. Тяжко у Москве, Андруша. Тяжко, а хіба ви ведаєте? Я шмат ведаю про вас, а у Мінску? А у Мінску так само дрянно. Обозвали блазнюком, який лічить, що слово його чистая сльоза з арфи. Кажу, що за моїм мудрагейством шмат пустоти, і що все гэта ад занадто великого розуму. Тому що ви занадто бурливо уварвалися у життя. А сказать слово так, кабы все здрыганулись, вы, ну, покуль что не можете, тому вы по-пустому сгораете, вы просто почакайте, покуль здолеете сказать. Я ведаю, я все ведаю. Студім собі серце, губляємо адчування. Але нема той радості, як у дзяцінстве ад паха пачак з каляровымі алоўкамі няма. Вось гэта вы добра сказали на конт алоўкаў. І што ж вы мне параіце? Нікому нічога не пораешь. Живите. Живите,
Деле ясное, деле высокой мэты. Бог с вами, Андруша, хороший вы человек. Ці не быў ваш дзед альбо прадзед офіцерам на Беларусі падчас паўстання 1863 года? Даволі нечакана. А вы жахлівы чалавек, Андруша, ніколі не ведаеш, чаго ад вас чакаць. Гэта вам, прачытайце, калі ласка. Гэта што? Паданне нашай сям'і пра бабчын рукапіс, калі ласка, прачытайце. І зараз, стоячы на парозе апошняй мяжы, прайшоўшы нясцерпна доўгі і цяжкі шлях, я... І зараз, стоячы на парозе апошняй мяжы, прайшоўшы нясцерпна доўгі і цяжкі шлях, я не губляю веру ў будучыню і жыццё толькі таму, што была ноч на пароме, дзе суайчыннік у неразумнасці забіў наша жыццё, а вораг паспрабаваў дапамагчы і, стоячы пад кулямі, да канца бараніў годнасці сумлення чалавека. Юрый Гораў з Масквы. Хай бясхмарным будзе яго шлях, і, магчыма, унукі мае цеплынёй і адданасці дапамогуць яго унукам, калі толькі звядзе іх на гэтай зямлі халодны лёс. Калі толькі звядзе іх на гэтай зямлі халодны лёс. Што гэта? Відаць, там у тую ноч на пароме паміж маёй прабабкай і вашым прадзедам нараджалася вялікае. Амаль нязмернае каханне, яно толькі не паспела набраць сілы. Гэта добра і прыгожа, але я не ведаю, ці быў тады на Беларусі мой прадзед. Все адно гэтае няведанне збліжае нас. Андрэй, расскажите что-нибудь. Добра. Я расскажу, только, коли ласка, не перебивайте меня, добро, не перебивайте. Дни недавние, ясные, любые, городов старожитных спокой. Курослеп на лугах боголюбовых, белый храм над Нерлю ракой, ти сдалося мне, ти приснилося, что в весенние гэтые дни в очах твоих шерых и милых больше было до меня теплыни. Где ты зараз, добрая, теплая, як промень светла на траве. Над духмянами у поля коноплями тень от хмары самотной плыве. Глядь, поспевши сустрэцца и зведацца, лапой в очи прикрывши в журбе. Под вялизной алмазной медведицей спит стуга моя по табе. А вот что вы, гэтак, Андруша. Я сам ведаю, что дарэмна, але я больше не мог. Теперь мне легчей. Я зараз скажу вам тое, чаго яшчэ нікому не гаварыла. І паверце, гэта вялікая ахвяра з боку жанчыны, асабліва ў такі момант. Вы самі памятаеце, як было ў 41-м? Немцы ў кастрычніку ўзялі Валакаламск. Іхнія танкі ўварваліся ў Можайск. Мне ўдалося прыбавіць сабе гады, і я трапіла ў апалчэнне разам з адным хлопцам. Вы кахалі яго? Своеасабліва, як можна кахаць у 15 год. А ён? Ён таксама. Я пачала забываць ягоны твар, а вы чымсьці нагадваеце мне яго. Дык вось. Мы стояли на позиции в районе Нарафаминска, и немцы пустили супроть нас пехоту и танки. Але здарылася дзіўнае, мы отбили танковую атаку, и Витя, ён спаліў одну з машин. Але тут міна трапіла ў тое месца, дзе стаяў ён, а я была побач. Усё, што я памятаю, гэта вялікі маслісты слуп дыму, а потым цемра. Михаил, наш камандзір аддзялення, адправіў мяне ў медсанбат. Але што яны маглі тады? Асколак сядзець каля сэрца і цяпер. 5 год я жила і не жила. Неужо наши медики ничего не могут зрабіць?
Што яны могуць зрабіць? Зараз усё запушчана, а Михаил, наш камандзір аддзялення, ён чакаў, разумееце? Не стамляўся чакаць, і нарэшце я згадзілася. А мой асколак, чым гэта можа скончыцца, вы ведаеце. Можа, мне варта было б маўчаць, але маўчаць я не магу. Я кахаю вас нават больш, чым хвіліну таму. Ды няўжо вы не разумееце, што праз год, заўтра, сёння можа быць канец, я не хачу для вас яшчэ гэтага гора! Ведаючы, што не шмат мне дадзена часу, як бы я вас кахаў. Не, гэтага мала. Я нават як жанчына, я старая для вас. Міла дзяўчына, каб толькі ў гэтым была справа, я б вас пераканаў. Андруша, вы паэт. Вы паэт, у вас вялікая будучыня, на што ебець вашаму жыццю запаміраючай. Што мне да ўсяго гэтага, калі мне нельга без вас? Пачакайце. Пачакайце. Я павінна думаць. Я павінна шмат думаць. Як я да вас стаўлюся, пра гэта гаварыць няма чаго. А зараз ідзіце. Ідзіце. Я каханнем вашим заклинаю, идите! Прабачце, я ледзь не забыўся. Гэта вам. Мадонна на старых карцінах заўжды трымала ў руцэ гранат. Сімвал улады. Тады трымайце як сімвал улады надо мной. Ой, Косю, мой Косю, чаму ж ты не весел? Чаму ж ты, мой Косю, головочку снизил? Здоров, здоров, римлянин!
Сідай. Давай. Сідай, ну як писалося? Ой, выдатно, выдатно. Ты что написал? Написал, брат, сумную речь. Поэму про мать. Ну, всякая такая горота, не старшие, слезы, потом яшчэ и смерть. Ай, гляди лепей. Ой, ползу по березе дзеля тебе. Хотел тебе Балтику привезти. О, Янис, дякую тебе. А? Послухай, а я тебе что привезу? Ну, привези Беловеж. Альбо бутыльку Беловежской. Не, брат, Беловеж самому потребно. А ось бутылечку Беловежской разопьем! И хлеба ляскового прислали! Ой, цудовно, братка, ой, узрадовал ты меня. Ладно, сядай, давай. Ведаешь, месяц урод не брал. Ось так працуешь, а пьянка запущена. Давай. Ну, давай. О. Теперь я ведаю, чему белорусы в свой час одни от татар отбились. Что, силу дает таки хлеб? Да и крый Боже, яны гэтым хлебом отбивались. И я кинуть такі жарон, дык 10 татараў з коняў як і не было. Ай, Янис. Ну, як лекцыі, як Горава. Да нейкі психоз, усе выказваюць свою повышенную увагу. Ну, гэта добры психоз. Чаму? Ну, таму што ты зачынальнік гэтага прагрэсіўнага руху. Свинья. Да что с тобой, Андрей? Дрэнь мне справа, Янка. Ты ведаешь, я сказал ей про все. Ну так, я ж ехал праз 2 тыдні. Так вот, я так и не дочакался твердого отказа. Размаўляя со мной про все, не вспоминать того, что было, мозг нейкі тупы, ничто не лезет в голову, ни водного слова, ни водной думки. Здаецца, что я больше нічога ніколі не здолею написать. Галоўнае, что яна мяне зусім не кахае. Яна тройчы прызначала спатканне, падманывала, не прыходзіла, а я, здаецца, зусім страціў гонар. Прызначаю спатканне на 5, чакаю до половы 6, потом думаю, что не, напэўна, пераблытаў. Спатканне ў 6, чакаю до половы 7, потом даю себе умовіць, что не, усе мы тварою часам добры. Але часцей варожа ўвесь час гуляе маім каханнем, ведае, што ўсё дарую. Бодай нам всё спрахла. Слухай, Андрей, ну ты зразумей, яна не герой, як ты, яна жанчына. Да такой ж слабая, безабаронная. Ну, яна боится тебе, боится дать себе волю. Чаму, Янис, чаму? Я не ведаю, можа шкада ламаць уладкаванае жыццё. Хіба гэта сумленна, калі кахаеш? Ты менш думай про сумленне. Не, дружа, у меня дагэтуль усё было проста. Просты свет жанчыны, вершы, сам я просты, а тут... Часам шкадую, што я не прыгожая жанчына. Жыццё паклаў, каб адбіць цябе. Я разумею, так яно і павінна быць, але да добра гэта не давядзе. Не могу, брат. Альбо яна, альбо нікога. Андрей, ты толькі глупстваў не нарабі. Боюся, что вы даремно пошли на порушение присяги, капитан Горов. Тут не присяга. Вайсковый загад не может датычыцца жанчыны, яка везе літасць цара свайму мужу. І той не офіцер, хто не дапаможа жанчыне ў такіх абставінах. О, да вы яшчэ хлопчык, капитан. Як же лёгка яна вас окрутила. У яе загад графа Муравьёва. Святая нявіннасць. Да стары хрен просто не можа раўнадушна бачыць жаночае хараство. У яе загад. І нельга гуляць жыццём памілаванага. Вы лічыце, што наш граф так лёгка выпускае з пятлі людзей? Я не разумею вас. Да яму проста абрыдлі жаночыя просьбы.
Яму да слёз хочацца, каб хоць адна прыгожая жанчына лічыла вылюдкам не яго, а генералу Фікельмонта. Что? Ён замяняе страту пачуццёвай катаргай і пасылае жанчыну? А за 2 гадзіны да гэтага пасылае фельд'егера, каб на месцы паспяшаліся. Калі гэта так, дык ён падлюга. Ён чалавек. А чаго ад людзей чакаць? Вось калі не ўходаюць цябе мае суайчыннікі, і ты дажывеш да нейкага там часу, то ты ўбачыш дажджы Леонід. Гэта зорны дождж, зямля пападае ў яго кожныя 33 гады, і тады лятуць Леоніды, зялёныя, фасфарычныя, і так яны лятуць тысячагоддзя гораў, і бачаць тое самае, льюць кроў, гвалцяць, круціць хвастом добрыя людзі. Што далей? Далей. Жанчына, відаць, не шкадавала грошай. Як яна магла зрабіць такую дарогу за 48 гадзін, я не ведаю. Трэба быць жалезным чалавекам, і ўсё ж фельд'егер вырваўся з апошняй станцыі, узяўшы апошняга коня. Ён апярэдзіў яе не больш чым на 2 гадзіны, таму не лічыце графа дурным. Дзе той фельд'егер? А вы самі перавезлі яго праз Дняпро над вячоркам? Гэты улан прывёз мне загад. Што б там ні было, затрымаць гэтую жанчыну да 3 гадзін раніцы. Хопіць, каб прыняў апошнюю літасць ад папа, памаліўся апошнюю ноч і дастатковы час пагайдаўся на шворцы. А ў яе вечныя пакуты сумленне, што спазнілася на паўгадзіны. Магчыма. Ну што ж, я парушыў ваш план. Яна паспее, гэта дрэнна тое, што вы зрабілі, гэта вельмі несумленна. Мне іх шкадаваць. Ды кажуць, воўк ваўку чалавек. А вось вы, капітан Гораў, вы парушылі абавязак і гонар афіцэра. Гонар афіцэра не ў тым, каб быць катам. А яна паспее. Яна не можа не паспець. Для самазаспакаення думайце, што гэты інсургент быў крыклівы кар'ерыст, а яго жонка распусніца. Гэта ганебна тое, што вы кажаце. Ідзіце па трупах, дарагі Гораў. Ідзіце па трупах. А пакуль што ідзіце лепей выспіцеся, бадай што я яшчэ пасплю. Вашая праўда. Я добра папрацаваў тыя 2 гадзіны, пакуль вы спалі. Трэба адпачыць. А вось і прыбыў учарашні улан. Паспеў? Так точно. Што новага? Генерал Фікельмонт выказвае вам удзячнасць за дасканала выкананы загад. Што? Папа клікаць не давялося, але апошні ліст напісаў. Дзе была страта, стойце вольна. На конскіх могілках за абвахтай, а палове 4. Жонку бачылі? Так точно. Спазнілася хвілін на 10, я сам бачыў. Яна амаль да абвахты падышла, а тут на задворках як калінкоры рванулі. То яна бегла, а тут пайшла як сонная. А то, вядома, яшчэ цёплы быў. Плакала? Не, зусім не плакала. Толькі сказала, пакарай іх Божа. Не шкадавала. Я б такую бабу, што свайго мужа не шкадуе, кожны дзень лейпсамі па тым месцы, адкуль ногі растуць. Цябе тваёй думкі не пытаюць. Дазвольце ісці? Ідзі. Капітан Параліанович, вы нягоднік. Вы падлюга і нягоднік. Што ж, рана ці позна гэта павінна было скончыцца. Мы занадта перашкаджалі адзін аднаму. Страляцца будзем на 3 крокі ў вас. Правая рука не ў парадку. Не пужайцеся, я таксама буду страляць левай. Я не пужаюся, я толькі хачу хутчэй стрэліць у вас. Вы мне абрыдлі. Я забараняю вам гаварыць са мной на гэтую тэму. Я і не хацеў гаварыць, але ён мой друг, і то, як вы з ім сябе паводзіце, гэта ўжо занадта. Вы нічога не ведаеце, Ян. Да я не хачу ведаць.
Але гэта бесчалавечна, або будьце з ім, або кіньце тлуміць чалавеку галаву. Янис, что за тон? Гэта яшчэ замякае да ўсёй агіднасці, што вы з ім робіце. Послушайте, я буду вымушена показать вам на дело. Да я не пойду! Побачим! Ну не будьте вы Ірынай Сергеевной. Будьте сёння проста Ірынай. Другом, які любіць майго друга. Ён не мае права нічога патрабаваць ад мяне. Ірына Сергеевна, ну зразумейце вы, ён вас кахае. Кахае, гэта такое каханне, про якое марыць кожная жанчына, а вы яго ў бруд. Багатая занадта, усё жыццё вам такія пачуцці пад ногі кідалі. Дакараеце? А я просто бачыла, што ён як адурэў. Я не давала яму ніякай падставы спадзявацца. Я хацела неяк паступова. І, ну, зрэшты, я замужам. Ірына Сергеевна, каханне не пытае, замужам каханае ці не. Яно проста кахае і ўсё. Вы ж зразумееце, як вам пашанцавала, ён вялікі. Вялікі ў каханні чалавек. Будьце з ім, пакуль сэрца маладое. Пакуль яно прагне кахання. Гэта ён параіў вам прыйсці да мяне. Дрэнна вы яго ведаеце, я сам. Яму зараз вельмі патрэбна дапамога. О, Ірина Сергіївна! Ірина Сергіївна! Падтрымайце мяне! Трагедыя можа здарыцца толькі з духоўна вялікім чалавекам. Гоголевских Акакию Акакевича гэта горше складання, вялікі сам за себе пастаіць. Пры патуранні твоих маленьких вырастаюць гітлеры! Гітлеры вырастаюць пры патуранні больш сквапных і багатых, і уціскаюць малых. Ну а как ты при Гитлере жил? Вакол головы сякуть, а ты стогнешь о проблемах Акакия Акакевичу, так? Ставров, не трэба. Я сам не здробя і першым страціў бы галаву. І мне шкада тых, хто не можа за сябе заступіцца, Ставров. Такие люди не вартые шкодования. Страшно им бояться яны зброі. Дьявол з імі. А ты што, Ставров, на кшталт Авакума? Табе дай волю, так ты пусіх незгодных у пустазер загнаў і спаліў, так? Шкодовать? Ідыёт ты князь Мышкин. Сука! Стой, Андрей, не крыўдуй на яго! Крыўдаваць на кожнага, ты крепіць камянем на шыі ды ў ваду. Вы не зразумелі яго, Толя. Ён укладваў слова «шкадаваць» зусім іншы сэнс. Вы ж ведаеце, што слова «любіць» трапіла ў літаратуру памылкова. Да гэтага часу ў кандовых вёсках «любіць» азначае «любіць па гумнах». А калі чалавек з такой вёскі жанчыну кахае, ён яе шкадуе. І нічога ганебнага ў гэтым няма, напэўна, і на Беларусі, так? Да. Гуманист, маленькие люди. Ты про свою Беларусь вспомни. 2 миллиона 200 тысяч с нечем людей загинуло. Так, 2 мільёны і 200 тысяч з нечым. І тое з нечым, вот тое з нечым, гэта прыблізнае насельніцтва майго горада. Сярод іх не ўсе былі вялікія людзі. Сярод іх быў мой брат. Ён ніколі не пісаў апавяданняў, ніколі не думаў пра палітыку. Але я помню, як ён проста збіраў на матацыкл. Шынель, даведзены да абсурду сімвал, проста збіраў на матацыкл. А зараз ён ляжыць недзе там. Ён гнаў машыну з цяжка параненымі праз зону абстрэлу. Многія з іх выжылі ў кабіне. Нашлі 10 прабоін, і гуманізм дзеля такіх. Каб яны ўсе сталі вялікімі, бо кожны аднолькава дарагі да зямлі. Послухай, Хопіць, все, хопіць! Да спрачайцеся потым. Давайте зменім тэму. Давайте зменім. Ось я, напрыклад, чытала нядаўна роман. Ён амерыканскі мастак, яна псіхіятр з Парыжа. Пакахалі. Так, як рэдка бывае. Але што рабіць яму? Без скалістых гор, без узараных прэрый, без мамантавых дрэў, што рабіць ёй без Парыжа, без клінікі, без працы ўсяго жыцця. І як не стараюцца, іх каханне гіне, бо кожны не можа дараваць другому нежаданне ахвяраваць сабой. Гэта як? Як? Уявіце сабе, што я пакахала. Упершыню. Ну, магло ж здарыцца так, што раней не давялося. Але ён далёка адсюль вядзе сваю працу. Я таксама не магу жыць без працы. Тут мае саборы і фрэскі, тут мае
музеі, тут бібліятэкі, тут моя праца выкладчыка. Так а ён дзе? Скажем, на Жукотце. Бранаускас. І крах спасцігае маё каханне. Каханне маленькага чалавека. Гэта ваш герой романа ідыёт. Яму трэба было б даведацца, колькі каштуе дом у прадмесці Парыжа альбо Нью-Йорку, і машына, на якой гераіня магла б ездзіць у сваю клініку. А ён згубіў вышэйшае на зямлі. Вы ведаеце, што Марыя сёння прыходзіла да мяне? Не ведаю. Якой вы думкі пра яе? Я ніколі не кажу дрэнна пра жанчын, якія былі са мной. У яе цяжкі лёс, Андруша, ёй патрэбны цеплыня і пяшчота, так што глядзіце самі. Што мне рабіць, калі я кахаю вас? У вас ружовы туман, вы не заўважаеце ўсіх маіх недахопаў. Все ваши недохопы – это подстава для меня, каб больше захапляться вами. Андрей, просто там, адкуль вы, не было таких жанчын. І калі вы зведаеце гэтае асяроддзе, я паблякну сярод іншых і стану звычайнай. Шэранькай, чужой, замужняй. Вы забудете про мяне. Андрей, давайте сёння сходим у гости до маёй сяброўкі, мастачкі. Нет, я не пойду. Нет. Ну, я вас вельмі прашу. Добра. Толькі ведаеце, я разумею, навошта вы гэта робіце і не ухваляю. Иринушка, бог мой, заходь. Ну, вось, Заходьте. знаёмцеся, Андрей, гэта Ганна. Ганна, гэта Андрей, знаёмцеся. Яна мне усе вушы протрубила. Познаём, вось, знаёмцеся. Добро, что зайшли. Распранайтесь, Андруша. Андруша, вы распранайтеся. И допоможите Ирине. Не, я павінна бегчы. Які ви румяни, просто як макавка. Я провінцыял, мне належыць быць румяным і не мудрашчым, як граблі. Да які ви провінцыял, ви просто акварельний хлопець. Это звонку, внутрі так себе, купідон з латками ніжей спини. А у душі ви разбойник, і вам належить воювати з розумними мужчинами, а не з паненкою, яка ж з першого погляду вам подалася дурно аж крутиться. Вибачайте, я нікому нічого. Пробачте. Ну, покиньте, я ведаю, что гэта вы ў мэтах самообороны. Вяршка не аддаму. Ну, добра, рассказывайте. Что рассказывать? Я сапраўды провінцыял. Самые таленавітые з мастакоў пайшлі з правінцыі. Лоск набыць лёгка. Вось вы яго ўжо набылі, вам толькі застаўся апошні штрых. Правінцыя прыносіць сюды нейкае асаблівае сумленне, цэльнасць мастака, а часта талент. Сапраўдны талент, а не выкшталцоўнасць, як кажуць палякі. Чакайце, вы што, таксама з правінцыі? Так, маці у мяне была полька. Самая прыгожая жанчына ў свеце. Сапраўды, полькі самая прыгожая жанчына ў свеце. Маці ніяк не могла прызвычаіцца да Масквы. І я. А там было добра. Маленькія гарадкі. А тут увесь час людзі, акрамя тых 5 гадзін, што працую. Абрыднуць
Иду в покойчик и замыкаюсь. И там вы жили. Так. А тут только мастатство. Плюнуть бы на все зникнуть. И жить у таким маленьким городком. Чекайте, неужо тільки мистецтво? Ну, я маю на увазі, при вашій пригажості треба покохати кого-нибудь. Муж, діти, сім'я. Что вы? Я для гэтага занадто добра ведаю людей. І гэта перашкаджае вам быць шчаслівым. Люди. Люди стали больше рационалистичными. Мало кто может отдать себе. Пожадать стать поветром, яким дыхая другие. А калі б не хапала паветра, дык ёй не хапіла б яго апошняе. Андрей, вы вельми хороший и просты. Ирина казала правду. Ну не кройте вы мою душу, не кройте! Ну что с вами? Ну откуль вы такие? Вы думаете, я покину апошняе, што мне дадзена дзеля красуні? Дрэнна вы мяне ведаеце. Сёння раніцай я вырашыла зусім не бачыцца з вами, і вось не магу. Вам нельга ад мяне. Ну вы ж бачыце, я з вами. Ну что б вы хотели, что? Выходзьце за мяне замуж. Толькі? Так. Андрей, ну что я вам такая хворая, як я ненавижу себе за Не это? смейте, не смейте. Не смейте. Вы, дорогий мне человек, ёсць вы, и свет не пустыня. Калі б у мяне хоць 5 год. Пайшла б адразу не думаючы. Забейте меня, Алия. Я не могу без вас. Так вы так мяне кахаеце? Відаць, нічога не зробіш. Прыходзьце да мяне сёння о 5:30.
Вось як гэта. І падумаць толькі, што так позна. Сэрца разрываецца, як у птушкі над морам ад радасці. А бераг бачна, але бясконца далёка. Мне страшна, страшна. Трымай мяне мацней, дарагі. Калі ты трымаеш, мяне ніхто не адбярэ. Я с тобой. Я с тобой никому не отдам. Дам тебе полову життя, все будет добро. У тебя будет дочка такая, як ты, а помрем мы. Про 100 год, у один день и одну хвилину. Я павінна прызнацца табе ў адной хлусні. Юрый Горов сапраўды мой прадзед, а я баялася сказаць табе аб гэтым. Бо трэба было б стаць зусім іншай, а я баялася жыцця з такім, як ты. Кинь, это все одно счастье. Я буду ласкавай до конца свайго. Я буду самой ласкавай, самой бясшотнай. Все будет добро. Все будет добро. Дождь! Дождь! Якое гэта шчасце, дождь! Дождь, чтоб мои листоту яна жыве. Ты ведаешь, мы с тобой, Калісті, поедем у Суходол. Як там дождь бежить по раце. Кроплі скачуть, як цвяки, потом переходять у бурбалки, вода як закипає. Я вельмі хочу у твой Суходол. Послухай, ты ведаешь, мне заўсёды здавалася, что у тую ночь на пароме паміж моей прабабкой и твоим прадедом нараджалася вялікая. А моё нязмерное каханне, оно только не поспело набрать силу. Послухай, а добра б было, каб у іх было так, як і у нас, а? Не, гэта было б нядобра. Чаму? Тады яны былі б братам і сястрой, і ім нельга было б так, як нам. Хаця чакай. Яны былі б накшталт восьміюродных брата і сястры. І тады ім можна было б так, як і нам. А давай яны. А давай яны. Усё, што я казаў пра графа Муравьёва, праўда. Вам не варта насіць жалобу, вас могуць абразіць на дарозе. Мне ўсё адно. І ўсё ж, накіньце паўз верх плашч другого колеру. Пасты на дарогах падвоеныя з прычыны забойства капітана Пороліановича. Хто яго забіў? Яго забіў я. Не варта было. Ён выконваў загад. Я была зусім разбітая, але вы са сваёй мужнасцю далі мужнасці мне. Я ведаю, што мне рабіць. Куды вы зараз? У Вільню да Муравьёва. Я даб'юся ў яго аўдыенцыі, не пабаюся сказаць, што думаю аб яго паводзінах. Не трэба, вы яшчэ такая маладая, для вас не зараз, не цяпер, але ўсё ж магчыма шчасце. Я ведаю, што ёсць многа добрых людзей. Людзей з усеабдымным чалавечым сэрцам. Такіх, як вы, але што я магу зрабіць, калі мне ўсё жыццё будуць трызніцца тыя 10 хвілін, якія я спазнілася? Дарагі мой чалавек, я ведаю, што мяне хутчэй за ўсё чакае Сібір, але мне лягчэй ад гэтага. Людзі паўсюль людзі. Дай Бог вам шчасця. Шчасце з невядомай мне рускай жанчыны, такой самай добрай, як вы. Не трэба. Маўчыце. Чым я магу аддзячыць за ўсё толькі словам? Дай Бог вам шчасця, шчасця і вам, і дзецям. Всім нашчадкам вашим. Юрый Горов з Москвы. Хай бясхмарным будзе ваш шлях. Дай Бог, каб мае ўнукі ніколі не варагавалі з вашымі. Бывайце, дарагія. Бывайце.
Не запаливайте светло. Не варто. Это что, новый принцип знайомства? Что вам потребно, калітаті моє життя? Мне потребно ваше сумление. Михаил, муж Ірини, добре будемо розмовляти без світла. Я не прошу пробачения за уварвание до вас, як вы не просили у меня. Она рассказала мне про все. Добре зробила, я сам збирався зробити гэта ж завтра. А чому ж ви гэта не зробили раней? Прийміть за пробачення, але коли б я з самого початку відав, що я замужем, я не економив би себе. На жаль, потім було поздно. Не ведаючи твердо, як яна ставиться до мене, я не мог подвести яе, сказавши про все вам. Але завтра я збирався висвітлити з вами усе, даю слово гонору. Ваш гонор? А як ви думаєте, чому я зараз не хочу світла? Ну? Она сказала мне, что я и так вас бачив тады, в 41-м, что вы подобны на того. А ви не можете дарувати йому і зараз? Не, я просто не хочу лишний раз глядеть у хлусливої очі. Дякую! Я наробив вам болю і горя, і признаюся, ви маєте право на жорсткі слова. Але гэта в апошні раз. Лепей за все обвестися зараз без лишнього віску по-мужчинському. Щиро признаюся, я кохаю яе, але я не ведаю, що сказала яна вам. Сказала, что не ведаю, як себе поводить зараз. Тоді я не розумію, чому по мені соступить з дороги. А вы не допускаете, что я так само кохаю її? Я думав про гэта. Тоді покиньте її. Бо вона сказала, що не зможе мне нанести апошні кривди. Я розумію, такое може здаритися з кожним. І я їй дарую все. Хіба любов потребує дарування? Яна хворая! Я ведаю. Что вы ей можете дать? І зараз, і до апошньої хвилини, я дам їй самое потрібне. Я дам їй теплиню. Не, я все ж таки не могу пойти, не побачивши вас на свои очи. Коли ласка. Той, что приходил тады, подобны. Бывайте. Михаил, коли вас гэта хоть троху суцешыць, скажу. Ніколі яшчэ не адчуваў себе такой дрэнню. А мне что с гэтага? Андрей, ну, Я не я. Я спадзяюся, што ўсё вырашылася і мяркую, што ў добры бок. Вітаю, братка! Дякую, дякую. Тады табе не да гулянкі, а Так, нас ну, чакай. Чаму не да гулянкі? Ніхто не будзе ведаць. А для нас гэта будзе нешта накшталт хлапечніка. Кадзем! Ирина! Я прошу, даруй мне за той боль, які я тебе принесла. Я просто не думала, что коханне може быть таким. З тебе збудеться поэт. Зараз у твоїх вершах мора почуттів, його боїся, як у житті. Ты будешь со мной. Я стану поэтом. Я тебя вырву! Я не дам! У нас напереди великое життя. Мы будем шмат вандровать и шмат їхать. Призмірком вода у Дніпрі робиться жемчужно-молочным. Там лясы,
Даси у яких трупет лосі! Ты на что мне очи? Коли я не могу глядеть себе у твоей очи? На что руки, коли не могу обнимать себе? Я не могу без тебя. Я хочу, как ты жила. Андрей, расскажи про свою родиму. Ну, сядай. Сядай со мной, коли ласка. Ну, сядай. Сядай со мной, коли ласка. На больнице в песне старая, В больнице песня старая, старая. Слухай казку. Слухай казку. Апошнюю казку. Апошнюю казку. Яна на твоих вачах памірае. У гэтай казцы яліны лапы схілілі. Візантыйскі захад у алым дыме. Зялёная сорока кашку варыла. Зялёная сорока з дурнымі вачыма. У кулінарную кнігу глядзела, чухала патыліцу драўлянай лыжкай. І дзеткі кашку да лыжкі з'елі, а нам з табой не далі ані крышкі. Ты смяешся? Такога няма на свеце, не смейся, любая. Свет шырокі. І мы з табою толькі дурныя дзеці. Нам добра з гэтай чубатай сарокай. Сорокі розныя рэчы крадуць. І можа ў гняздзе яе з золатам поруч ляжыць каханне.